Вітанкі, з вами Кацярына, гэта канал Кот-Кот. У нас новая цікавостка. Яшчэ пад першымі відэо мне параілі пагуляць у хорары і пагуляць у хорары ад Chillaz Art. Калі што, людзей я адзначу чалавека, які параіў гэта. Гэта вот спецыяльна для вас записываю. Таксама мне яшчэ дапамаглі у якім плане? У плане, умоўным плане. Калі, зноў жа, таксама там у каментарах мне напісалі, што могуць дапамагчы з украінізатарамі, так, бо як звычайна у такіх гульнях вельмі абмежаваная колькасць моў, і якраз такі мне потым у твітары напісалі паляныця UA, да, навіны пра Twitch, Укр Twitch. Вось, і якраз такі я паставіла сабе украінізатар. Адзінае тут толькі у мяне пытанне, таму што гульня называецца Parasocial, і яна падпісана Parasocial, я памятаю, што я пампавала і ставіла, але тут Night Security, і як мне падаецца, гэта іншая гульня. Але цікава, магчыма, я штосьці не разумею. Ну, давайте пачнем. Так. Угу. Ого. Пайшлі стрыміць. Так, у нас кіраванне нам паказваюць, а ў бок нам чамусьці інтэр. Ну да ладно. Ага. Мышкой можна кіраваць. Господи. Ага. Так. Не ведаю, хто такая Асука, але яна якраз такі так нам нагадала, што мы можам з вами павячэраць. І вось у нас заявілася нашае заданне першае. Так, з'есці тое, што прыгатавала Асука. Угу. Добранька. Ну, пашлі. А куды нам выйти? Выпусціць, калі ласка. Space? Нет. А чому ви не сказали, що і мишкою можна клікати? Цікаві таке. Так. Тут у нас ніякі кордонки, не цікаво. Глядім нашу хату. А ми можемо? Що ж. Ну, можливо. Тут у нас чого? Ага. Могу? Не могу? Шкода. Чого так грукаю? А який гэта рост нашага персонажа? Що ж, глядовня така маленька. А дзе хаўка? Ну, пошли туды, ставим. Так, пакуль яна там гудзіць. Ой. Так, давайте. Вось, гук. Чаму его на пачатку не было? Так, гук зробім трошки поменш. А астатняе? У нас есть... Мы можем целиться, у нас будзе пісталет, ці што? Ну, хай яго. Все? Ці ты зависла? Угу. Так, тихо. Ага, добренько, у нас есть подсказка, куда ставить. Так, все, мы покушкали, и теперь пошли стримить. Іранічнасць ситуації. Так, стоп. Пачакайце пра іранічнасць ситуації. Давайте паглядзім, які гарны сетап. Ну, сапраўды. О, яна ці ён вітуберка?
О, ружовенький у нас тут процессор, у нас ружовенькая подставочка, мониторы. Клавиатура, я вам клянусь, клавиатура вельмі падобная на ту, якая ў мяне. У меня лагітэкаўская ружовенькая. Она трошки менш, чым гэта. І яна больш такая з такімі, мяккімі формамі, але тым не менш вельмі прыкольна. Калі б тут яшчэ былі вушкі каціныя, то былі бы як навушнічкі ў багемкі. І мышку ружовенькую, вось я лагітэкаўскую амаль такую ж хачу сабе набыць. А тут вавёрачка ў яе на дыванчыку для ўсяго гэтага. І ружовенькі мікрафончык. Слухайце, і вядома, што фатэлі таксама тут ружовенька. Давайте абыдзем. Гэта наша мадэлька, так? Ніна, сенра Ніна. Гэта і вавёр... Ці гэта мышка? Не, мне падаецца, гэта вавёрачка, гэта хвосцік у ёй такі. Или бурундучок, мажліва. Дык вось, у чым іронія? У мяне ўвесь час намагаюцца неяк намекнуць, што давай стрымы. Ці хтосьці мне там рэгулярна ў тыктоку піша, што тыпу, а дзе можна вашыя стрымы паглядзець? Я не веду стрымы, я не запускаю этэры, аніякія. Мне, я вось у меня тут ёсць у планах паўдзельнічаць у чужых стрымах, але сваі пакуль мне не хочацца неяк заводзіць, таму што так, вядома, нам трэба сесці за камп'ютар. Ага. Тут неяк трошки скіравання разблатавана. Так, што нам трэба зрабіць? У нас у планах нам трэба запусціць праграму, якая відавочна нашу вітубускую мадэльку запускае. Так, падрыхтаваць гульню, вядома, і распачаць стрым. Добра. Ага. А вось наш... Як? Як зручна, што ў нас усяго 3 іконкі, і якія нам падабаюць. Так, моя... Ага. Шкада. Тут было бы вельмі пацешна, калі б ты гэта уключаеш, і тут бы спрацоўвала твоя вебка на, не ведаю, там, ноутбуку, ці вось калі яна так у вас у камп'ютары ёсць. Вось гэта было бы, канешне. Колькі б я не глядзела гэты аватара, але яна ўсё роўна такая міленькая, прыгоженькая. Сапраўды, мы вельмі міленькі, прыгоженькі. Так што не дарма столькі грошай заплацілі. І сенра Ніна цудоўнае імя. Згодна поўнасцю. Што ж, трэба пачынаць стрым. Ого! Новая мэта 10 000 фаловераў. Круто. Так, наступны наш быў шах. Гэта гульню. Так, калі я правільна памятаю, гэтай гульні няма захоўвань. Так, жахліва. Пагаджаюся. Гэта я і рэжым гонар у Baldur's Gate 3. Я вельмі его баюся распачаць, таму што там адзін сейф, і калі ты памёр, ты памёр. Так, ага. Тут мы можам штосьці нажаць? І яна у нас так будзе ў такім акенцы. Добренька. І цяпер... Углі? Не, углі мы. У меня вось гэта нешта міргаціць, але я не... Бачыце? Тыкаю, нічого не здараецца. Так. Што ж. Сёння я вельмі пастараюся. Так, усё, што патрэбна зрабіць, гэта данесці гэтых 2 лісточка. Спадзяюся, сёння мы пройдзем гэтую гульню. Так. Оп, пайшлі. Ага. Я просто можу походить, потыкать. Вы гуляете хоррор-гульню, каб гуляць унутры яе ў хоррор-гульню. Нормально. Так, у нас вельмі падтрымліваючы чат. Гэта прыемна. Ага.
Бачу. Не бачу. О, спрацювала. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я бачила, там нешта ворушилася. Ага, як вядома, нам у той бок трэба. Канешне, куды ж яшчэ? Не окай мне. Мне самой страшно. Так. А тут ёсць нейкая мапа, ці мы што? Ту паходзім? Ой. Мне падалося, але ў мяне манітор павярнуўся. А я адкуль ведаю, наколькі я далёка ад таго месца, куды трэба гэтыя паперкі занесці. Да я ведаю, што мне трэба тварыць. Так, я вярнулася, куды я ішла, ці я ў новы калідор прыйшла? Ні, халера, не разумею. Ні! До відзення. Што, куды? Што гэта значыць? Што гэта значыць? Так, мы кудысьці не туды прыйшлі, так? Так. Не, мы можам яшчэ варушыцца. Чат, дапамагжы мне, чат. Калі ласка, чат, скажы што-небудзь. Чат. Мне здаецца, я хожу по колу. Та як бяжаць? Куды бяжаць? Я ні халеры не бачу. Мне гэтыя штукі, якія міргацяць, усё О! Это была небяспечная зона нейкая? Цяпер... гэта я варушусь. Всё, зразумела. Куды ісці? У чым сэнс? Разумееце, чаму я не хачу стрыміць? З мяне стрымер такі сабе будзе. Стрымерка, выбачаюсь. Мы занесли листики? Не, я не хочу помирать. Это было гучно. Эх, я померла. Теперь нам придется начинать все с самого початку. Гуля без ахоўні — гэта занадта жорстока. Гэта гульня не для мяне, я згодна. Але, можа, вы можете мне нешта параіць, чат? Так. Ага. Дзякуй вялікі. Так, нам скинули, нам далі спасылачку. Давайте поглядзім. Гэта новая гульня, тут яна літуральна так называецца. Так, гэта у нас нейкі такі сайт, дзе ёсць гульні, і наша Ніна ведае пра яго. Так. Што ж, давайте попробуем спампаваць. Ведаеце, я ўжо дастаткова дарослы чалавек, і калі я вижу вось такое, я ведаю, што пампаваць не трэба, але, гульня кажа, давай. Пампуй. А що у нас по інтернету? О, чого? Яна спампавалася, одразу поставилася? Окей. Я згодная, што гэта такое? Мы ў нейкай хаце, у якой ўсё засрана. Памятаеце гэты мем?
Ты что, тут живешь? Так, у меня... Ну, я разумею кіраванне. Ну, у меня просто сама гэта варушыцца. Не выпадкова. О, бачыце, я просто можна і клавіатурай, у клавіатуры ты ў гульні варушыш камеру, а тут я яшчэ так, і мне трошки незручна. І чаго тут? Здароўкі. Бачу лічбачку 4. Наколькі я ведаю, гэта, ну, прынамсі, у японцаў ёсць... Ну, яны, здаецца, японцы. Мажліва, і хтось іншы. Я весь час блытаю, потому што у іх некаторыя лічбы, ну, здаецца, ось 4, можа, некая, іншая, гучыць... Тут вельмі незручна кіраваць. Бачыце, я хочу у бок адысці, я не хочу. Господи. Гэта хтосьці стаіць, ці мне падаецца? Ці гэта стоп? Не, гэта стоп. Ой. Так, цэлую гадзіну буду сидзець тупа у гэтым. Таму што тут вельмі незручнае кіраванне. О. 4. О, 4. Кё? Не, гэта выйсці. 4. А як? Я казала, што у меня мінус інтэлект. Не? Калі што, вось. Ну, 4. А што далей? Итак, што у нас ёсць? Кіраванне 4. Як вы бачыце, кнопачкі у нас есть І. Так, мы націснулі на яго. І у нас есть Q. Q — гэта выхад. Ну, я натисну... А як ось? Я брала 4. А як... Ці тут павінен быць нейкі код? Я не разумею. Усё, дайшло. Глядзіце, зялёненькая была 4. Магчыма, я яе і апошнюю павінна як бы націснуць. То бок нам трэба знайсці чырвоную, сінюю і жоўтую лічбы. Усё, здаецца, да мяне дайшло. Але тут ні халеры не бачна. Кіраванне незручнае. Я нічога не бачу. Ну, конечно. Страж таки себе. О, чипсики. А дайте. Чипсики дадите? Чипсиков не дадуть. А где еще могут быть лічбы? Мы только одну знайшли. Ну тут ходить да некуда, нема куды. Чат. Чат, допоможи. Стоп, тут зірка? Гэта ўсё ж таки зірка. Я не натисну кнопки, мне незручно. Я могу пролезти? Так, червоная 5, здаецца, 106. Зараз. Так. Ага, першая была чырвоная, 5. Я зразумела. Потым у нас ідзе блакітная. Штосьці павінна быць. Чаму тут два типа кіравання? Я захрасла. А на землю я не могу паглядзець, што цікава. Вельмі незручна. Ага, бачу штосьці жоўтае. Жоўтае 3. То бок у нас 5, пробел, 3, 4. Ну і засталося знайсці блакітнае ж нешта.
Гэтыя дзверы мяне лякаюць. Дарэчы, я хацела проста шчыцерыць і падабраць апошнюю лічбачку. Ну, па логіцы, сіняя павінна быць таксама тут. Але дзе? У тых двух куточках у нас жоўтая і зялёная. А вой, бачу. 7? Гэта 7 ці 2? Здаецца 7. 5, 7, 3, 2. Ну, добра. 5, 7, 3, 2. Ой, 3, 4. Та як на цябе націснуць? Дякую, вялікі. Дайшло. Так. Да, здесь были. Так, 5, 7. Так, 3 и 4. Я знайшла уже лічбы гэтыя. Чат, ты мог бы і хутчэй нешта мне падказаць? Да. Так, а што адчынілася? О! Гэта ўся была гульня? Ёй-ёй, чат, алё. Так, гэта гульня атмасферай трошки давіла, я згодная. У нас есть працяг гэтай гульні. Што? У сэнсе твар. Что было? Мне не падабаецца, мне не падабаецца, мне не падабаецца. Гучна. Не. Так. Калі што, я зараз крычала не таму, што я спужалася, калі што, але калі я пужаюся, я маўчу. Я крычала таму што занадта гучна стала. У меня есть... Ну. Зразумела. Ёсць некаторыя праблемы з гэтым, і я пачынаю больш нервавацца ад гукаў, а не ад таго, што адбываецца. А я павінна... Якіх... Добра. Цудоўненька. Нехта невядомы нам кажа, как мы працягвалі гуляць у тых гульні, які ён нам дасылае, інакш здарыцца нешта дрэннае. Ты б дзякуй, чувак, вельмі прыемна. Можам мы яго блокнуць? Мы яго блокнулі. О. Так. І вельмі зразумела, чаму наша гераіня такое адчувае, што так, чамусьці адключылася ў яе праграма ютуберская, ею пагражаюць літаральна. Так. Асока нам зараз не можа дапамагчы, але яна нас, калі што, заўсёды выслухае. А я не прачытала тыя? Калі на фоне ўсяго хтосьці пачынае ў дзверы званіць. Я бачу, што вось тут нешта ёсць. Гэта чыясьці каленка?
Не, дзякую, я дзверы не буду адчыняць. Ага, пошта. Да ты халера! Я заўжды сачу за табою. Так, бярэм тэлефон і тэлефануем у міліцыю. Вітанкі, Арыгана. Арыгана зараз у страшную гульню гуляе, і мы ў страшную гульню гуляем. Так, а чо? Мы заснули за компьютером. А, антивирус глядели. Так. День вывоза смецця. Угу. Так. Ты холера. Нема сенсу мяне блокаваць, просто слухай, што я скажу. Антивирус. Ну, мы поставили антивирус. Пытанне, ці ён спрацуе, конечно. Добра, пошли за смеццем. Так, трэба забраць смецце. Ага. У нас есть инвентарь. Нормально. Такая... А чаго? А дай. Не зразум. Ой. У нас нічога нема. Так а дзе я гэты мех возьму? Мяшок. Мы помрем с голоду. Тихо. У нас пусто. Ну вось я клікаю на тебе. Дзе што? Я не разумею. А дзе гэты мяшок? А? Зразумела. Трэба пахадзіць па хаце, знайсці, ці ў нас дзесьці штосьці валяецца. Чого гэта нет? Тут у нас... Нет, тут просто як былі кардонкі, так і засталіся. Во. Все, я собрала, ці я нешта яшчэ прописала. А, можа, у нашай стрімерскай пакоі штосьці ёсць? Так. Угу. Так. Добренько. Ой. Ага. Ну, вынести смецце. Бярэм. Пайшлі. Я ўзуць хочу. Я що, босонож пойду? Ну, відавочна. Куди ісці? Я могу бегче? Бегче я не могу. Так, тут у меня соседи. Ого, я автоматично обулася. Тут ремонт или когось забили? Ну, в любом выпадку, это их справы. Мы себе пойдем. У нас сегодня день чистини. Не думать о померлых соседях. Не думать о померлых соседях. Не думать о померлых соседях. Не думать. Так. Мы доехали? Мы катаемся в лифте.
Ну хто відав? Так. Ой. Так, как бы... Коляска, идите. Нет, не дадуть. А куди? Туди, здається. Так. Гэта хтось пераязджае? Паліцыянт. Добрага ранку. Вы здзіваваны, што я тут збіраю смецце. І яшчэ як? Ну так, для паліцэйскага гэта незвычайна. Ён кажа, што ён намагаецца быць максімальна карысным для грамадства, але... Так. Магчыма, гэта нам падказка. Да, што паліцыя тут у нас паблізу. Ага. А ці наш сталкер выпадкова не паліцыянт? Бо такое таксама бывае. Усе, хто слухае, глядзіць True Crime, ведае, так? Що ти мені такі питання задаєш? Ну... Не. Ты на что намекаешь, дядь? Ты это, хочешь, каб я нервовалась, а? Ага, вядома. Такая... Куды смецце-то вынесць? Хтосьці кінуў сваё смецце? Не паважаем. У нас тут мапа нейкая есть? Няма. Да я зразумела, што іх... Во, у нас з'явіўся нарэшце значочак. Чаму ты не можаш бегаць? Ты там на сваіх... Датыкалася. Разумею. Ви чуєте, як яно дихає? Що? Отойди. Слава тебе, Боже. Чому ти поворачуєш голову в мой бок? На, тримай. Тобі треба? Я допомогу. Я пайшла. Там, де ви казали, міліція побач ёсць? Де? Не... Міліціян, ти куди збіг? Ти що, спіздів? Я вибачаюсь. Ти скрав моє сміття? Ти скрав моє сміття? Холера! Холера, у нас скрали сміття. Я так і ведала. Я так і ведала. Якія пачвары, якія маньякі, господи, тут сталкер страшнее за гэтых усіх. Валим, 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 валим. Боже, господи, чаму ты не умеешь бегать? Я... Двери адчыніцеся. Лифт, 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 лифт. Я... фуф. Только не кажется, что я забьюсь. Только не кажется, что я забьюсь. Да бежи ты. Так, это, здається, наша квартира. Наша? Наша.
Так, нам трэба дачакацца нашу сяброўку, ці гэта нашай дзяўчынай. Выйти могу? А що? Могу. Да. Иду. Зараз проверим, хто там. Нормально. Да все, я поглядела, проверила. Ага, а вось і ти. Згодна. Як ти? Дренна? Ну, трошки. Дякую, велике. А як би ти виглядала, ти мені скажи? Ага. Ну, сапраўды, пошли погуляем. Гэта ты называешь побывать на солнце? Дзіўны у вас, конечно, солнце. Мне цікава, а не, я бачу знаёмыя твары. Я ведаю гэту ютуберку толькі па скандалам. На жаль. Так што так, тут хутчэй за ўсё нейкія сапраўдныя ютуберы ці нешта такое. Не, нікого больш. Ну, я не так ведаю ютуберак. Тут немає курису, так што мне больш не цікава. Хто ведае курису, той ведае курису. Зараз бы пад'есці. Нет. Ты наша сяброўка ці нет? Ты просто... Так, угу. Так, і... Давайте гарачай кавы сёння пап'ем. Так, штосьці яшчэ? Давайте перакусім. Тортик. Ага. Добренько. Ага, заказала. Угу. Так, нам сказали, што калі што, можна забраць будзе справа. А гэта, я так разумею, вось тут. Чуеш, давай хутчэй. Угу. Весело вам, разумею. Віталкі? Давай. Ну так, а хто яшчэ? Трошки намякнем. Не, дядька, мы просто ў такім сабе грамадстве жывём, таму, на жаль, мы не можам казаць усё як ёсць. Да ты што? За якім хлопцам? Ага. Ну... Вы хочете сказать, что у нас не один сталкер, а целая суполка сталкера? Ага. Дякую, вялікі. Прыемна. Як нечакана і прыемна ад вашых парад. І зусім не нервоўна. Ні разу. Кацярынка, вось скажы, калі ласка, ты ж ведаеш, што у цябе нервовы разлад. Ты ведаеш, як ты пачынаеш нервавацца. Чаму ты вырашыла пагуляць у гэтую гульню? Калі што, не падумайце, я гуляю ў хорары. Але кожны раз гэта, канешне... Ого, выпрабаванне для майго сэрца, і ўсё роўна я гуляю іх. У мяне нейкія праблемы, мне падаецца. О, цікавае пытанне, а тут есть нейкія сейвы? Мы чужыя размовы падслухоўваем?
Слухай, Мари, узяла там свою старбаковскую каву ці гарбату, что там у тебя? І пашлыхала ад селя. Шкандзюцёхай, зразумела? Колькі трэба жанчынкі, столькі яна і ёсць. І есці. І яна атрымае хлопца такого, якого захоча. Зразумела? Ты там казала, што працуеш? Ну так папрацуй над сваімі сацыяльнымі навыкамі, Мары. Ну што ты, ей-богу? Мары, не таксіч. Табе заняцца нечым. Та я... Мары, холера тебе цяры. Мары, а якая табе розніца? Што... Мары, вы на пачатку з гэтай сябровачкай сказалі, што вы адна адну доўга не бачылі. А цяпер ты кажаш, што ты не можаш дапусціць, каб яна яшчэ больш патаўшчала. Вы хто такія? У вас якія стасункі тут? Ну, классно посидели. Весело теперь? Так, яна і вось вырашыла паесці нездаровай ежы. Так можна ж іншымі словамі ей сказаць, што ну давай разам з табой там, я не ведаю, салаціка паяму, яшчэ што-небудзь. Пакажы на сваім прыкладзе. Раздзялі з ей з гэтай ласункі, скажы, вось давай палову я з'ем, палову ты, ну, грошыкі, вядома, за гэта таксама дай, бо яна ж за свае купляла. І вось, і вы салодзенькага паелі, пры гэтым, да, не так усё страшна. Добра, тут нам сказалі дзіўны мужик. Здароў, дзіўны мужик. Чаго ты? Ага. Так, у яго хтосьці знік. Магчыма, не знік, магчыма, памёр. Ну, шкада мне тебе, дзіўны мужик. О, моя ежа. Угу. Так. Мажліва, нас хакнули, сапраўды. Я памятаю. Во. Кажам, што ад глядача. Угу. Угу. Вось, тут, дарэчы, Асока нам кажа... А? Чаму ён так блізка падышоў? Тое, што ён знік, пытанняў няма. Чаму ён урваўся ў нашу асабістую прастору? Іў. Боже, мне гэтая гульня робіць вельмі некамфортна не ў тым плане, якім яна павінна рабіць. Добра. Сфокусуйся. Дык вось, мяне тут супыніў гэты дзіўны мужик. Асока нам кажа даволі цікавую рэч пра тое, што так, калі мы вось атрымліваем дзіўныя паведамлення, пагрозы і так далей, што ігнараванне іх можа пагоршыць нашу сітуацыю. Сапраўды такое, так, можа адбыцца, то бок лепей, да, там, расказаць усім, звярнуцца ў міліцыю і ўсё астатняе, чым проста адмахвацца і казаць, ай, да, гэта нейкі там прыдуркі ці што яшчэ. Ну,
Ну ды ладно. Так, глядачы, тыя людзі, якіх ты ніколі не сустракала. Да, неможліва зразумець, што ў іх галавах знаходзіцца. Сапраўды. Ну, тэхнічна не, ну пабачылі мы, як мы выглядаем. Так, гэта, вядома, трошки разбураю сувязі то, што ў нас ёсць некая VTube-персона, і што ўсё ж такі, да, за гэтым усім стаіць рэальны чалавек, які можа адрозніцца ад VTube-персоны. І зноў жа, прыватнае жыццё, так, асабістае жыццё ўжо межы парушаны, але... Што можа стацца? Ну... Ага, так у нас быў яшчэ нейкі хлопец. Ну. Ну, разышліся. Ой, толькі не кажыце, што Асука будзе нашым патомным галоўным ворагам, што гэта ўсё з яе пачалося. Яна выглядае такой мілай і добрай. І так стараецца падтрымаць гераіню. Гульня, не рабі мне больно ў гэтым плане. Калі ласка. Хто каго налякаў? Ой. Угу. Так, я спадзяюся, што ты да хаты дойдзеш нармальна. Добренька, пабачымся. Вы бачылі, як у цела і галава павернуліся? Я прошу прабачки. Я разумею, што гэта маленькі гульня, так? Але... Той чалік зусім сябе непадазрона, канешне, вёў. Калі чаму меня жыццё і навучыла, так это не стаяць блізка да ліфтов. Сука! Стой! Блядь. Та-та-та-та-та. Блин. А якая наша хата? Можа, гэта наш сусед? Што калі ты... Так, наша хата, здаецца, вось гэта. Зачиняй двери. Ага. Ось, шкада, што ў вочка нельга паглядзець, бо я хацела пабачыць, ці той крып там стаіць, ці не там стаіць. Так. Ну... Мне гуля кажа не, але нам прыйдзецца. Так, сядаем, кажу. Тут зусім некае дзіўнае кіраванне. Но мы ведаем, што нам трэба зрабіць. Так, далей у нас гульня. Невядомая гульня. Угу. Ну і стрым. Так... давайте паспрабуем весці сябе нібы... Чуеш ты? У чаце. Не злуй меня. Давайте паспрабуем адыграць нібы мы вось такая вітуберка, стрымерка. Будем казаць я не ведаю, ці захопіць нават гэты гук мой мікрафон. Сёння я буду працягваць праходзіць учарашнюю гульню.
Так, мне патрэбна будзе дапамагчы адной спадарыні не патрапіцца на вочы паліцэйскаму. Усё? Ну, туды пайшлі. Ага. Кіраванне як учорашняй гульні. Бэп. У нас тут нейкі лабірынт. Ну, пакуль не той, каб цікава. Таварыш, я пайшла. Ха-ха-ха. Товарищ милиционер, не ходите за мной. Это так страшно. А что, коли ён мяне знойдзе? Ну, пакуль нас знайшла піксельная... Так. А ён за нами не пайшоў. Гэта добранька. Так напружана гуляецца. Спукі. Ау. Так. Паглядзім, ён тут яшчэ стаіць. Так. Блин. О. Ён адвярнуўся. Бежим. Ён не павінен нас знайсці. Так, а нам у той бок ці у гэты? А куды я? Так, нам здаецца у той бок. Осторожненько. Don't be suspicious. Чат. Вы ж мяне папярэдзіце, калі ён тут будзе дзесьці, так? О, гэта нашыя дзверы? Пойдзем. Што? Не. Ну... Гульня. Ну так. Нам ж трэба было знайсці некую спадарню. Боже, мяне бесіць кіраванне. Яшчэ раз падыйду на усялякі. Так, вядома, трэба знайсці некую кабетачку. Не. Так, не той бок. А дзе гэтая кабетачка можа быць? Бо пакуль я знаходжу толькі таварыша майора. Та ты! Що ти тут робиш, дядь? Може тут кіраваць трэба было на хімпадзе? Мне здаецца, я ўжо ўвогуле заблыталася, дзе я. Я ненавіджу гэтае кіраванне афіцыйна. Мне падаецца, я тут уже праходзіла. А можна нейкую мапу? Дзе ўвогуле гэтая кабета стаіць? Да, мне падаецца, тут і пачыналі. Я по колу просто хожу. Як цікава, інтерактивна. Давайте попробуем. Ты
Холера тебе. Дзе гэтая жанчына? Жанчына! Ау! Так ты ідзі, адчапіся. Всё. Тут сядзець буду. Не, тут нікога няма. Ну, дойдзем до того краю вуліцы. А? О! Жанчыначкі, вітанкі. Чат паўтарае маю рэакцыю. А як їй дапамогчы выбрацца? Я не працую. Ну так, яна выглядае як прывід, я згодная, чат. А що зрабіць-то? Ну, знайшлі мы яе знайшлі, а як адчыніць вось гэта ўсё? Жанчынка, вы нам дапамагаць не будзеце? Можа, у міліцыянта трэба нешта забраць? Давайте потрасем. Милициянт! Милициянт! Стой! Ага. Ну, класс. А где мне знайсці ключ, каб некім штосьці там? Ну, пошли. Так, мы ведаем, што на міліцыянта нам патрапляць нельга. Гэта у нас гейм-овер. Мне цікава, тут час неяк ідзе? Ну, ось, а дзе я магу ключ узяць? Ці штосьці, каб вызваліць тую жанчынку? Ён здесь... Тут на фоне паміна штосьці Майкл Джексон спяваць. Разумееце, пра што я? Дзе ўзяць ключ? У аўтамаце? Ці дзе я магла? Тут жа нічога не ляжыць, нічога не бачна. І зноў жа, нічога тут у нас няма. Q таксама не працуе. Ось, яна тут стаіць і стаіць. Я магу толькі варушыцца. Мышка таксама не працуе. Ну, толькі так. А як яе дастаць адсюль? Тыя дзверы мы знайшлі. Дзверы гэта дзверы. Штосьці зверху незразумелае. Товарищ милиционер, отшипитесь. У нас не скончыцца стрым, пакуль мы не пройдзем гэтую гульню? Уйди. Я так бесконца буду гуляць. Я уже ва ўсе завулкі зайшла. Нема тут нідзе ключа. Отстань, отчапіся. Проверим на усялякі. А ну вядома, конечно. Самі вы тупыя. Да я... Чат таксама даведаўся, што ў мяне мінус інтэлект. А гэта нават не мой чат. Так, цяпер засталося... Чыла з кофе. Знайсці дзе... Так, я знайшла дзверы, нам трэба знайсці жанчынку.
легко. Ён должен вось так выплываць з гукам. Іхі! Так, ну, у меня не атрымліваецца Майкла Джексона перадаваць. Ну, так. Жанчынка, вы вольная. Здаровкі. Ага. Яна нам падзякавала. Так. Цяпер тихонечка, тихенька, на мысачках. Валим. Жанчына, вы мне агляд... Побегли. Ты холера тебе. Пошли вось так. Тут прахаваемся. Господи, праз цябе нічога не бачу. Яшчэ гэта кіраванне дурное. Бягом. Ну, дзе ты там? Уф, мы прайшлі гэты ўзровень. Ура! Ура! Вось мы і прайшлі гэтую гульню. Так. Добренько. Я вибачаюсь, яка тут глибиня? Так, мы прайшлі гэты ўзровень, і на гэтым трэба сёння сканчваць наш стрым. Клёва? Скончылі? А, вось. Так, я такая стомленая. О, прыняць бы ванну. Так, о, дарэчы, я не заўважыла, што у нас тут ёсць дзверы. Што? Ну, чаму не? А, так. У японскіх там уже так яно працуе. Адлюстраванне, конечно, дзіўнае, хочу сказаць. Вадичку не дадзіць? Ванна. Ну, так будем і прымаць ванну, шо нам? А шо нам? Ой, можливо, треба воду просто виключити. Ні? Вона сама? Ага, ой. Там, я, здається, там нешта не натиснула. Ну, вядома, треба ж брудныя рэчы зняць. У нас усё яшчэ. Нормально. Тыповы жаночы аўторак. А качаняткі гумовага няма? Бульбашки пробіць, не? Джакузі, так бы мовіць. Мультики не покажуть? Не. Ну, вылазь. Чаго? Не зразумела. Закрой двери, закрой, зачини двери, зачини. До нас хтось улез? Что? Так. Угу. А, там у нас з тобок просто дзень скончыўся. Добренько. Так, гэта было у нас нешта звышнатуральнае. Не думаю, што у мяне ёсць экстрасэнсорныя здольнасці. Ну, магчыма. Угу. А каго мы можам запытаць?
у сцяны. Здаецца, будзе з того боку просто. Та ты халера. Угу. Ой, як нечакана і прыемна. У нас нешта здарылася і адразу так гаспадар нам напісаў. Да, фігли, давайте адразу патэлефануем. Да. Так. О, у нас не гаспадар, а гаспадарка нашого житлового комплексу. Так, у меня до вас питання. Да, мы живем у резиденції Чилос. Угу. Пані Ніна, так. Угу. Оп. А вось тут мы падыходзім да цікавага моманту. Стэматызованая нерухомасць – гэта нерухомасць, у якой дагэтуль нешта здаралася. То бок нейкае забойства ці яшчэ што, і звычайна так на такія дамы і кватэры зніжаныя кошты. Ось. Таму, ага. Угу. Так, нічого такого тут не было. Вось. І сапраўды, калі у такой кватэры ці хаце нешта здараецца, калі вы туды пераязджаеце, вам абавязкова павінны пра гэта сказаць. Так. А адкуль б такі канкрэтны прыклад, калі штосьці звышнатуральнае здарыцца, то гэта наш розум вінаваты. Ага, угу. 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 А чого одразу сталкінг? Тут нейкія вельмі прыклады, ведаеце, такія трапныя. Усё падазроўна. Так. Вось мы знова сталі. Ніна, ўсё добра? Ну... А я толькі зараз заважыла, што гра тут ці то мікрафончык, ці то просто значок стыма, такі падобны. Ніна, вось. Добра, Ніна. І пачынаем наш стрым. Так, сёння мы працягваем гуляць у тую гульню. І так, яна выглядае падобна, што як і учора. Зноў пішуць у часе наконт таго, як выглядае наша гераіня. А што нам тут трэба зрабіць? Мы можам кудысьці прайсці? Не. Ага, мы нават падпісваем, што гэта гульня ад нашага гледача нейкага. З аўтаматамі мы таксама ўзаемадзейнічаць не можам. Ну, пройдземся па перыметру, паглядзім, што у нас тут ёсць. Я так разумею, нам зноў нельга... О, як нам пашчасціла. Так, цяпер трэба знайсці жанчынку. Господи. Это міліцыя была. Я гэта кіраванне ненавіджу. Так, цяпер шукаем, я так разумею, нашу жанчынку, так? Так, міліцыян, да віцэня. Так. Там хтосьці стаіць, ці мне падаецца? Ой. Это так нешта? Просто дэкарацыя. Нам яшчэ бы выхад знайсці.
О! Рэйка. Гэтую жанчынку завуць Рэйка. Вітанкі, Рэйка. Так, я опустила важель. Тихенько, Рэйка, пошли. Ой-ой. До речі, добре питання. А коли ми довідалися, як її зовуть? Чат задає добре питання. Так, ага, бачу двері. Бачу потрібні двері. Тихо. 僕の話なんて誰も聞いてくれない。僕はただ伝えたいだけなのに。А. Я гэта каментаваць не буду. Я адказная стрымерка. З першага разу. Круто. Хех. Хе-хе-хе-хе. Здагадайцеся, хто галодны. І гэта ідэальны час, так што давайце сёння скончым наш стрым. Але мы завтра абавязкова з вами пабачымся. Прыходзьце. Так, а у нас-то есці-то і няма чаго. Ой-ой, як це... До речі, а дзе наші... Господи, що так это уркає? Ага, ну, звичайно ж. Що робити далі? Реклама. Так, что мне... Я не пойду у ніякую краму. Блин. Что той варыянт страшны. Бо калі прайсці ў краму, гэты чалік можа за намі ісці. Страшна. Але калі заказаць ежу, гэты чалік таксама можа тыпу прыкінуцца кур'ерам і проста пад дзвярмі стаяць. Добра. Закажу ежу. А, я заказала? Ту-ту-ту. Каб ты усраўся. А чаго? Я... Не трэба было кветкі браць? Мне просто... Ну... Не гульня багуе. А, то яна раней часу? Што? Што не так? Здаецца, гэта кур'ер. Окей. Ты нашай нямкі прынёс? Та я побачила. А, гульня. Доставка еды, ежи. Так, такаяки. Да ні. Пицца так? Не. Да ты холера меня, что усе ведаюць. Ага. Ну, пакуль ён нам просто словы падтрымкі сказаў. Ой. Вось, дарэчы, так, нам бы ланцужок нейкі набыць. А хавка дзе? Нам далі ачывку? Нам дали отшивку, или все равно придется идти. Ай, пошли. Куды? Чему ты не можешь бегать?
Ей! А ви? Так, наша господарка. Господиня. На что вы все намекаете? А какая тебе розница? Ты что на меня кричишь? Може їм... Ніна, скажи їй, що... Сталкер некий лезе. До речі, у нас глючнули, я так розумію, кветочки, які нам просунули. Так. Мне подобаецца, што тут незразумела. Гэта нешта звышнатуральнае пачалося, ці просто гуляю. А чаму я тут нічога купіць не магу? Ну да ладно. Ты просто не пикнула. Так, ну пошли. Ніна, давай, може, побегаем. Так само корисно. І не так страшно. Ведаеш, суп из автомата не самая дрэнная ідэя. У нашай сітуацыі мы бы гэта бы пад'елі, не? Ну, трэба было пагаджацца на піцу. Так, пераходзім дарогу. Глядзім спачатку налево. А як нам перайсці дарогу? О. Налево глядзім. А? Ты. Потом направо. А, вот где ты была. Дурень, что? Так, лимит часу-то уже прошел. Мушенька, отвернитесь. Некомфортно. Так. Ніякого алкоголя не на газировку. Калі ласка, алкоголь? Да я випадково тиснула, ви чого? Теж нічого знайомого. Так, ми гэтым не цікавимося. Так, а як нешта ўзяць? Это у нас світынкі. О! Можна я чипсики возьму? А дайте чипсики дайте. А чому вона у слуму йде? Ну ладно. О, попить. Гарбатка. А, это не газировка. О, вось є ж. Так. Ну, взяли один. Что мы тут сэндвичи взяли? Ну, добренько. Попить что можем взять? Ну, давайте. Так. Алкоголь нас не цікавить. Але гуляй, я так розумію, мене примусить це взяти, так? Так. Не ведаю, що гэта, да? Не хочу убрать. Ну, хай його возьмем. Все? Пошли на кассу? Так. Той чалик знову там стоїть. Так, морозиво. А де у нас морозиво було?
Что вы тут все так марудно ходите? Ты все, что есть еще хочешь? Я не хочу. Да дзе гэтае морозіва? Не разумею. А. Крацей, бяры нейкай пашляцель. Так, яны тут сапраўды ўсім павольна ходзяць. Та ты... Ты зацёбла. Добра, чыпсікі гэта святой, я разумею. Добра, возьмем. Что такое? О. Но ты адразу не могла сказать, что ты хочешь. Що? Пошли, бери, что гэта я не ведаю, что наггетсы. Там той чол нас і так стоїть, чекає. Ага. Доброго вам вечора. А, это наш былы? Ага. Ты кому гэта кажаш? Ему ці мне? А что не так? Ну, проважься. Дайте выйти, я хочу до хаты. Додому, до хаты. До тата, до мамы. Ой, я нават не ведаю, як тут гучно размаўляць з такой гульнёй. Так, нам цяпер трэба неяк вярнуцца до хаткі. Здаецца, зялёны. Не ось. Да ты холера, валим. Нина, на газ, цісні на газ, Нина. Хто там яшчэ вые? Мне сталкера не хапае, па-вашаму, яшчэ там і нейкія ваўкалакі павінны быць? Нина, чухай хутчэй. Нина. Нина, калі нас заб'юць, я буду вінаваціць выключна цябе. Блін, а дзе нашая хата? Добра, я буду вінаваціць і цябе, і сябе. Так, той чалік, як у прошлый раз, за нами тут не добег. Добренько, добренько. Шо? Калі што я спужалася, я кажу, я калі пужаюся, я заміраю. Нина! Нина! Газуй, Нина! Нина увогуле чагосьці ў гэтым жыцці баіцца, ці што? Да ты што? Ты сапраўды? Так злякалася? А нешта я не бачыла. Ці што, ты так павольна шла, таму што ўжо это у штаны наклала? І баялася, што яно там павыпадае? Ой. Так. Ну, лагічна. Угу.
стишей я не поспеваю читать. Ну, у любому випадку. Сука, добирається все ж таки сходить. Ой. Дойдем. Ага, ну да. Здорово. Ты снова выходишь на совесть? Да ни холера я не твоя, отшапися. Так. Пу-пу-пу-пу. Ну давай, послухаємо його шизофренічні теорії. Давай! Що нам тут гублять? Ну, давай. Угу. Пакуль сука, до речі, себе ніяк подозрано не поводила. Я не ведаю, про що він могла. Та ти... Сфокусуйся, пацан. Угу. Ну... Ти що, мої стрими зглядиш усё яшчэ? Угу. А я... Ну, сапраўды, што гэта? Угу. Чаму кожны з іх адзін на аднаго... Да не холера, я не буду ее блоковать. Ты сдурела? Ты дурная. Пачалося, у меня там нешта на фоне уже. О, здоровки, Нина. Дякую, і ти так само. Якая ты мизерная. Забаклавала свою одинную сябровочку. Но вечно одна с собой будешь. Неяк так? Так само, як і я. Я живу тут одна у темры, такая самотняя. Бачиш, ми однолікові. Ніхто не прийде і не допоможе тобі. Нам не дозволено бути з іншими людьми. Detroit Become Human виглядає чудовно. Так, у нас полетів комп. Так. Где моя отвертка? Где хрукають? Ага, і адлюстравання нема. Прикольно. Цікаво, каб гэта была гісторыя на самой справе проста пра стрымерку, якая звар'яцела.
Чого? А. Не отчиняй! Не отчиняй! Чим? Я у гульні? А де яна? Я буду у шафе сидеть. Чим мені його забить? У мене нема нічого. И он зашел сюда. Чат, ты мне допомагаешь. Что робить, что робить? Ух, ну я дома, тебе-то страшно, конечно. Дапамажыць. А з іншого боку, забейце мяне хутчэй, і гэта гульня скончыцца. Так, тут... Не. Здаецца, ён яшчэ дзесьці ходзіць. Я раней часу падняла дверцку, да? А що нам робити? На його ісці? Ну, по ідеї, так, я повинна була його ударити, але у мене тут нічого нема. Мені чекати, чи мені виходить? Здається, він більше не ходить. Ні? Ну, поехали. Так, оставлю на всякий выпадок отчинены. А я могу праз вакенство... А чему я праз вакенство не могу вылезти? Чат, нічого не хочеш мені сказати? Тіно, ти чого? О! Меня зловили. Давайте на гэтым скончым. Давайте ці паўтарыць. Добра, паглядзім, што будзе паўтарыць. Ён у меня спачатку пачне гульню? Угу. З гэтага момента? З самага пачатку? Дзе мы ўвогуле? Ага. Так. Угу. Я без ніякага разумення, што са мной і дзе што я. Та чым? Чым мне яго закалоць? У мяне нічога няма.
Дзе яна? Я апошні раз з ёй у ванну хадзіла, не асуджаючы жанчыну. Там мне насрать, что ты там хочаш. Блін. Магчыма, нам трэба дабегчы да нашага стрымерскага пакойчыку. Давай. Нам трэба, каб ён у той бок пайшоў, а я магла праскочыць. Так. Здароўкі, машынка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ты яшчэ... Один. Ага. Ёсць. Ой, ты што? Так, пытанне, з якога месца, калі нас тут заб'юць, пачнецца сейв. Ці пачнецца сейв? А тут ёсць сейвы? Няма сейвов. У меня... Что? Не, краситься у нас не отрабливается. А, зразумела. Так. Где ты, лашпера? Ха! Я упартая жанчына, я добілася свайго. Так, я забіла чалавека, але я добілася свайго. Бачу мэту, не бачу перашкод. Ну, от вы гляньце на няго. Прыйшоў, памёр, ляжыць, смярдзіць. Пні яго, Ніна. Так, Ніна, першы шаг, які мы павінны зрабіць, бяры нейкую анучу, зараз будзем свае следы таго гэтага прыбіраць. Скажам, ён так да нас і заваліўся. Як ён да нас заваліўся, мы ні халеры не ведаем. Так. Що далей? Правильно. Пайшлі адсюль. А, здароў, каза. А чого у тебя вочы чорныя? Гэта не конец. Бачына баліць. Што? Ой! Нават гадзіннік з вавёрачкай ці мышкай. Ага, страшна было. Так, гэта літаральна я, колькі не сплю, увесь час стомленая. Так, пайшлі паліцыю, ужо вечар. А я ж планавала так не спаць. Так, трэба з кімсьці паразмаўляць, да, параіцца наконт гэтага сталкера. Так, і трэба паспець гэта зрабіць, пакуль не сцямнела. Так, нам трэба да паліцыі дайсці. А як ён? Нам гэта прыснілася, ці што? Но наш комп працуе затое. У меня в шафе ничего не мало. Ну да ладно. Ну что, пошли. Ты все еще не можешь... бегать. Теперь у нее есть отмаза, что я настомлена. Ну-ну.
Ой, як тут довго ходіть? Ну, до речі, тут написано, що я можу. А чому я дагэтуль не могла крастися? Ну, добре. Не ведаю, ці дапаможа нам гэта, але хай. Так. Двери перестали пикать. Ну, так. Дзесьці тут мы ідзем у правільным накірунку. Варочваем. О! А? Ля, яка модельная хода у чалавечка. Дарокі. Угу. Проблемки тут є. У сенсі ні-ні. Ды не. Я гляджу кругам, я ведаю, што адбываецца ў парках. Чому ти так близько? Ніна, отодвинься. Та, зрозуміло, що доказів немає, тому що ти тут зробиш. Мне не подобається гэта. Ага, конечно. Звычайнае тэлефанаванне ў міліцыю можа быць занадта доўгім, таму вы асабіста мне патэлефануйце, і я буду хуценька. Каб мне нож у бачыну ўсунуць. Ага, дзякуй, не. Мне не падабаецца. Ніна телепортнулася. Ну, да ладно. Пошли до хати. Ага, у нас хтось есть, у нас двері відчинені. Ніна, а як мені страшно? Так, я ссыкло. Да давай, фигли нам. А подушка тут була? Бляха. Фу. Так, угу. Так, у нас раней часу стала вольная з праці. Чому стало темно? Вибачайте, калі ви гэта чулі? А? Я хавалася ў туалеце, ці я просто была ў туалеце? Так, ну, у руках ножа у яе няма, вочы на месцы.
Пытанне, конечно, што ў сумачцы. Так. А што калі той чалавек, які ўвесь час урваецца ў нашу асабістую прастору, на самой справе добра, і ён намагаецца ўсіх нас папярэдзіць, проста яго не атрымліваецца. А? Так. Афуф. Што зараз? Яны... Ну, пасядзі, паглядзі тэлек. Чо, не? Уключы. Ага. Ну, типа, покушай, что ли, ці што? Окей. Давай. Ага. Вітанки, Ніна. А команда некая гуляє. А, фуф. Не-не. Добренько. Ну, пайшлі кудысьці. А гэта выпадкова не той завулак, дзе мы пераходзілі. Якая халера адбываецца? Дзе мы і што мы? Гэта нашая хата. Падаецца. Давай. Та не холеры, со мной не все добро. Чаму? Что? Я нічого вже не розумію. Чата, ти розумієш? Ніна, ти... Ёлы-палы. Гэта ўсё-таки была сука, так? Так, гэта хоррор. Але на маёй раслінцы, здаецца, няма ліхтарыкаў. В смысле вялікая кватэра? Хаця, можа, на больш, чым моя. Не, а можа.
Так, мне нешта я дрэнна сябе адчуваю, таму я раней усе скончу. Не, у меня просто хтосьці во двары пачаў слухаць расійскі рэп. Таму я неяк таго гэтага, выбачайце. Ага. А. Што? Ніна. Ніна. Зараз бы быў такі джамскер клёвы, калі вось у гэты момант зноў жа падрубаецца нашая вебка, і мы на сябе з такімі ашалелымі вачамі глядзім. Гэта жахліва. Патрэбна з кімсьці звязацца. Менты. Та шо ж? Товарищ милиционер. Що ж мені? Куди? Сюди? Та ти... Во, подкрадули тут не против... Где? Музыка пошла такая. О, пательня. Пательня, а я могу явиться? Я не могу явиться. Прихожая пательня. Такая... Ён пачаў зваротны адлік. Ты дверь открываешь. Мамочки. Мне хана. Я помру. Што ж, была з усімі радая павітацца. Спадзяюся, вам гэта гульня спадабалася. На самой справе мне больше музыка напружвае. Так, ён ходзіць па пакойчыкам, калі я правильно разумею. І намагаецца нас знайсці. Так, он ось там стоїть. Руки прэч! Так, мы яшчэ жывыя. Гэта прагрэс. Трэба думаць пазітыўна. Што? Што?
Фу, гэты гук мне не падабаецца. А гэта што за музыка? Так, наш былы тут... Ага. Угу. Так, на самой справе парасацыяльныя стасункі рэч даволі страшная. Зноў жа, я бы вам параіла, калі вы можаце ў ангельскую мову, у англамоўнай часткі Ютуба на гэты конт дастаткова шмат ёсць відэо, асабліва, в прынцыпе, мы можам, зноў жа, пра сацыяльныя сувязі у першую частку, мне здаецца, калі я правільна памятаю, з'явілись у азіяцкіх краінах, так, там Японія, Кітай, Паўднёвая Карэя і гэтак далей, да, айдалы і таму астатняе, але, вядома, гэта і не толькі пра айдал-культуру, але іншае, зноў жа, так, пра сацыяльныя сувязі рэч вельмі страшная. Зноў жа, мне здаецца, ты ці іншыя выпадкі пра сацыяльных сувязей, мы ўсе пра іх чулі, там пра вось Тэйлар Свіфт адносна нядаўна можна было яе такого фаната гэтага пачуць і так далее. Так, ага, выніку она вырашыла ўсё ж такі са сваім былым сустракацца зноў. А навошта? А што за сукаю? Брух. Пашлі. Алера. А чаму вы ўсё стаіце спіной да мяне? Ты як маньяк выглядаеш. Ты яшчэ пытаеш? Ага. У сэнсе? Тебе настолькі у туалет хацелася? Разумею. Ты пра што? Гульня, ты меня байтишь, ці што? Да у вас што, з тым чалам фотосесію зрабілі? Да. Ой... Ніна, кінь ты ўсіх гэтых людзей, пераедзь куды-небудзь. А у меня пытанне, я тэлефанавала ў паліцыю. Чаму з'явіўся гэты Рыкія і чаму гульня вырашыла... Так, я атрымала ачыўку, што я зрабіла... Карацей, з самага пачатку не трэба было... Добра. Ну, пакуль ён у туалеце, можна штосьці зрабіць? Што? Пачнем яшчэ раз. Да ні халера не ў парадку, ты самі ведаеш. Не хвалюйся, мы уже разок прайшлі. Мы ведаем, што ў любым выпадку мы будзем жывыя. Так. Ну, давайте яшчэ раз. Так. Так. Этого челика тут нема? Нема.
Так, тихо, тихо. Угу. Так, яна зараз до нас прийде гості. Ну, як і було. Ой, як і було, добренько. Подихали свіжим повітрям. Угу. Зараз ми все знову в туалеті знайдемо. А руки, до речі, ми не помили. Де так? Ну, сіляки. Ой. Іду. Ага. Вітанки, давай, заходь. Та-та-та. Скипаем. Это мы уже все ведаем. Пошли. Угу. До речі, я так подумала, що яна на рейка подобна, але магчыма гэта просто, ну, зноў жа. Не тое, как просто шмат было асетаў, таму яны што ёсць, то выкарыстоўваюць. Так. Гульня і стрым. Пайшлі. Угу. Давай. Вядома, она выглядае рэалістычна. Гэта літаральна запіс вуліцы. Ой. Я весь час плытаю гэтыя кнопкі. Так, вось у нас 1300 з хвосцікам глядзячоў. Потым іх стане менш. Відавочна, мне тады не падалося. Ось яны паціху. Іх усё менш і менш. З гэтага стрыма. Ліфт. Алло. Не, тут глядзіце, а тут ужо колькасць павялічваецца. Можа, мне і падалося. Так. Пайшлі. 1500 ужо. Поменшилася. Так. Так, зараз мы подумаем, что так, что не так. Мультик поглядим. Якая мышечка файная. Мультик мы уже глядели, давайте так второй глядим. Ці-сетап. Угу. Ну, давайте. А, фиглиня. Мы ведаем, что рыке. Так, праз яго тут все. Что? У сенсе. Я наш пошла у краму. Что?
Так. Я казала, тут усе виноваты. Да, давай. Что нам тут? Так, ми бачили, як сюди завозили речі з самого початку гульні. Гэта я вибачаюсь, ну туалет справа святая. Ага. Гуляем. Возьмем з Асукой. Так, не, ну Асуку-то не забили, потому что яна у той концовке яна з'являється. Сапраўды, хто може таким займатися? Так, выйти мы не можем. Ну, пошли глядеть гэтую хату. Ну, яна, наверное, такая ж, як у нас, падаецца. Так, такая ж планіровка. Святло можна включить? Це не то, яке б яно допомогло, я хочу сказати. Ми знову. Сука! Фух, ні, яна нас не зрадила. Ти як? Ой-ой-ой. А що робіть? Куди бігше? Так, яна не виновата. Добренько. Блин, я не поглядела, кто там. А мы что, праз балкон перелазили, что? Ой. Шевелися. Я пошла. Я пішла. Нарешті. Давай. Валим. А як то казали у дні моєї молодості по Ерендендонілі. Ну, пам'ятаєте? Блин. Что? Блин. Так, угу. Стоишь, стой. Пш. Давай. Ниночка, давай. Ниночка, наперед. Побежали. А чому яны нас усі ловять? Яны што, реально усе пов'язаныя? А яким чынам? Не зразумела пакуль. Ага.
今月16日、SNS などで活躍する女性配信者の自宅に見知らぬ男が入り込んだ事件で、今日、主犯格の男など男女4人が逮捕されたことが警察への取材で明らかになりました。逮捕されたのは、主犯格で指示役の会社員、宮本力也容疑者。母親で不動産業を営む宮本由紀子容疑者。母親の弟でパートの白田詐欺夫容疑者。実行役の無職、悪臭京和容疑者の4名とみられています。Я нереально все повязаны. 主犯格の宮本力也容疑者は事件の5日前ほどから元交際相手である被害者に復縁を迫っていたといい、力也容疑者は被害者に対して付きまといや盗撮、ストーカー行為のほか、悪臭容疑者に対し被害者宅への侵入を指示した疑いが、他3名には力也容疑者の犯行に手を貸した疑いがそれぞれかけられており、加えて白田容疑者には自身を警察官と偽って被害者と接触していた疑いもかけられています。これに対し4人はおおむね容疑を認めている模様です。続いてのニュースです。 Холера! Я нереально все поміж собой были имели совязи. Ну, слухайте, гэта я плюс інтэлект. Ты ўсё яшчэ тут жывеш? Ніна, валі з гэтага дому. А як увайсці? Фу. Ну, що ти мені скажеш? Що ти мені скажеш? А що ми тут робимо? Так, а далі-то у чим прикол? Ну, поглядели мы репортаж. Нічого не блістить, нічого не показує. Ага. Угу. А що повинно бути? Я не розумію. Я готовала. Так, приготовали. Нам Асука гэта ў пачатку давала. Цяпер мы яе такім кормім. Угу. Так, я таксама дуже рада, што іх затрымалі. Хто бы мог подумаць? Я могла подумать, я! Потому что я усіх вас подозреваю. Усіх. Я и тебе не веру. Так, я згодна. Треба отсюда тікати. Угу. Так. Угу. Та ти... Чилас Артс, ви самі себе рекламуєте, так? Мы атрымалі ачыўку з сапраўднай канцоўкай. Вось яна сапраўдная канцоўка. То бок так, як выяўляецца, усім акрамя Асукі нельга было тэлефанаць. Яны ўсе былі вось у сувязі з Рыкі, як яно так выходзіць. Я хочу шчыра сказаць, мне спадабалася. Так,
страшнавасценька, я не буду прыхоўваць, але ў мяне, в прынцыпе, шмат якія гульні страшнавасценькія. Вы проста не уяўляеце, я калі ў Baldur's Gate 3 праходзіла другі акт, што як я там у трубку, у тэлефон крычала сваёй сяброўцы, таму што... І так, я не ведаю, магчыма, я нешта яшчэ ад Chillus Art пагуляю, бо, зноў жа, гэтая гульня мне спадабалася сапраўды. Я спадзяюся, што вам таксама было цікава. Як заўжды, вы можете мне параіць, у вас што пагуляць, или якія жанры вам было бы цікава. Зноў жа, цікавосткі, наша суботняя рубрика, яна вельмі, шматлікая. То бок, усё, што вам у голову прыйдзе, і калі яно невялічкае, ці дэмка нейкая, давайте, я заўсёды толькі за. Вось, выбачайце, калі я тут дзесьці тупіла, зразумела, пры магіі монтажа я кое-што падрэжу, нешта. Але збольшага як было, так і тут застанецца. Вось. Не ведаю, як чалавек на ютубе я павінна папрасіць вас націснуць падбайку, напісаць каментар ці падпісацца. Але зноў жа, мне было бы прыемна, так, я люблю лічбачкі, яны там сератанін, дофамін, вот это ўсё якраз-такі ў галаву праносяць, але не абавязкова. Рабіце так, як вам комфортна. Я тут буду ў любым выпадку. З вами была Кацярына, гэта канал Кот-Кот, яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!